Вось і прымусіў раскуты, раз'юшаны атам на развітанне растайнае кланяцца хатам, кланяцца студням, дрывотням, тынам, азяродам, зазелянелым садам і агародам. Настала пора развітацца з сабакам і пеўнем, гэткім вясёлым, чырвонабародым і спеўным. Моўчкі пагладзіць, ці ўдасца ж пабачыцца зноўку дужа слухмяную з чорным цяляткам кароўку. Нехта галосіць, а нехта бязладна ляпеча. Бабка жаўдоцця ніяк не расстанецца з печчу. Перамаўляюцца з ёй напаўголаса, нібы жывою, і да ляжанкі хінецца сівой галавою. Як жа ты будзеш адна без мяне, моя любка? Ты ж не пліта, не камін, не буржуйка, не грубка. Я ж цябе толькі сухімі дрывамі паліла, і перад святамі свежаю крэйдай бяліла. Колькі гадкоў мы жылі з табой дружна і міла. Ты ж мяне грэла, карміла, нядужа дыміла і засланіла не раз перад смерцю самою. Ты ж для мяне і сяброўкай была, і сям'ёю. Мужа забіла вайна, і дзяцей загубіла. У галадуху радню всю забрала магіла. Толькі з табой і падзелішся скруха і горам. Мы паплачам удвух і аб усім пагаворым. А вось цяпер і зусім давякую адная. Хто будзе з нас шчаслівейшы, і Бог сам не знае. Перахрышчу я, дазволь, цябе тройчы на ростань і абагрэю здалён прыхаванай бяростай. Двор свой пакінула бабка спакойна і смела, толькі з аўтобуса доўга на вёску глядзела. Бачыўся ёй, пачарнела ад часу дамоў, і як дыханне над комінам сіні дымок.